Вітаю вас, дорогі сябры! Я Паляшчук Андрей, вучуся ў сярэдняй школе нумар 16 горада Мазыра у 7 В класе. Я прачытаю вам верш Рыгора Барадуліна «Бацьку». Не выйшаў ты і ў гэты раз мяне спаткаць, паднесці рэчы. Ля весніц толькі зноў той вяз крануў галінкамі за плечы. Ты мне не падасі рукі, глядзіш удаль з-пад шкла партрэта. Ці бачыш, вырас сын які, скажы хоць слова для прывета. А я чакаў з усіх дарог цябе ў 44-м летам. Калонны ні адной не мог я прапусціць за хапкам кветак. Хацелася пачуць «Сынок!» і крыкнуць радасная «Тата!». Бацькоўскім быў мне кожны крок. Усё ішлі салдаты. Каторы раз зыходзіць снег, дамоў вярнуліся суседзі. Я кожнаму насустрач бег і чуў кароткае «Прыедзе!». Калі укрыў, дзе мне сябры гразіліся падчас бацькамі, тады хацелася наўзрык заплакаць шчырымі слязамі. Не плакаў я ўсім на злосць, бо ў хаце быў адзін мужчына. Не ішоў ты, маці маладосць, глыбей заворвалі машыны. А зараз еду я здалёк, чакаю, што зайду, а маці мне кажа: «Пазнаеш, сынок, ось наша ўся сямейка ў хаце». Паверыць цяжка мне таму, што больш не прыйдзеш ты дадому, а шапку я заўжды здыму перад магілай невядомай.